Прывітанне! Гэта дзённік аматара гісторыі, і мы будзем распавядаць вам пра цікавыя месцы горада Мінску. Мінск упершыню упамінаецца пад 1067 годам у аповесці мінулых гадоў. Не шмат хто ведае сапраўды, дзе знаходзіцца цэнтр Мінску. Аднак я вам магу сказаць дакладна, што зараз мы знаходзімся менавіта ў гэтым месцы, бо гэта месца, гэта ракаўскае прадмесце і вуліца Ракаўская. Не міга, гэта для ўсіх, для моладзі заўсёды месца спатканняў, сустрэч. Гэта месца, дзе можна схадзіць у клуб ці пайсці ў рэстаўрацыю. То бок, адно з самых любімых месцаў нашых менчукоў. Аднак мала хто ведае пра такую вуліцу менавіта як Ракаўская, а сапраўды гэта адна з самых старажытных вуліц у Мінску. Будова гэтай вуліцы пачалася яшчэ ў 11 стагоддзі, менавіта тады, калі Мінск пачаў сваё жыццё. І трэба сказаць, што вось гэтая забудова менавіта вуліцы Ракаўскай, яна і па сённяшні дзень яна захоўваецца. Бо вось, напрыклад, гэтыя дамы, якія вы бачыце за мной, яны былі пабудаваны яшчэ ў дарэвалюцыйны перыяд. І шмат дамоў менавіта на гэтай вуліцы датуецца гэтай датай. Вось. Далей я хочу вам распавесці больш падрабязней пра адзін з самых цікавых дамоў менавіта гэтай вуліцы, бо тут знаходзілася сінагога. І што цікава, сёння ў гэтай сінагогі мы гуляем у шахматы, і знаходзіцца адзін з самых буйнейшых шахматных клубаў Беларусі, Дзюшор нумар 11. І зараз я вас запрашаю ў гэтую школу. Дарэчы, мы зараз гуляем у шахматы, і гэта менавіта гэты дэбют называецца «Французская абарона». Аднак не пра гэта размова. Дарэчы, Артём, хадзіце, што вы тут задумаліся? Ось, што цікавага ў гэтым месцы? Бо месца гэта было пабудавана аж у 1864 годзе, то бок это 19 стагоддзе. І цікава, што менавіта ў гэтым месцы знаходзілася сінагога, бо шмат хто тут працуе і займаецца шахматам, наогул не ведаюць гэтага. Аднак гэта старая сінагога, якая была пабудавана купцом Зайцманам для габрэяў. І трэба сказаць, што тут ад сінагогі засталося не так шмат. Па-першае, гэта вы можете бачыць нейкае падобие бімы, дзе чытаецца Тора, то бок гэта сённяшні гэты подзіл. Аднак больш другого тут нічога не засталося, бо планіроўка яна была зменена уся. Таксама цікавы момант, што ў савецкія часы, яшчэ тут памятаюць некаторыя трэнеры, знаходзіўся кінатэатр, якім праходзілі кінасеансы. А яшчэ раней тут да вайны знаходзіўся танцавальны кружок. Добра дагуляйце, дарэчы, Артём. Кажуць, што шахматы гэта адна з самых інтэлектуальных гульняў у свеце. І што менавіта габрэі добра гуляюць у шахматы, таму можна нейкую сувязь тут заўважыць, што менавіта ў гэтым памяшканні сёння знаходзіцца школа шахматаў і шашак.
Дзякуй за ўвагу. Спадзяюся, што вам сёння спадабалася, і мы з вами сустрэнемся зноў. З вами быў я, ваш персанальны гід Роман і мой секси-аператор Ганна. До сустрэчы.